Ціха, я сказала. Мы прызвычаіліся, што дысцыпліна выглядае так. Але агрэсіўны падыход неэфектыўны ў доўгатэрміновай перспектыве. Таму я шукала спосабы пазітыўнага дысцыплінавання, найперш для сябе, як для мамы 3 даволі упартых дзетак. І знайшла, таму хачу падзяліцца з вамі. А яшчэ сёння будзем з вамі чытаць біблейную гісторыю пра тату і сына, якая часта выклікае шмат пытанняў і спрэчак. Паспрабуем разабрацца? Запрашаю на утульную тэрыторыю жанчын надзеі. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я, Тацяна Немчанінава, радуюся чарговай сустрэчы з вамі. Заўсёды прыемная кампанія і прыемныя размовы. Калі я праводжу час з вамі, то дакладна ведаю, што не прамарнавала яго. Менавіта цяпер адбываецца нешта важнае. Важнае для нас з вамі. Магчыма, нават нябачнае, але дакладна адчувальнае. Сёння хачу падзяліцца некаторымі ідэямі пра дысцыпліну ў сям'і. Усе ведаюць, што яна неабходная, але не ўсе гатовыя займацца ёю, бо часта гэта праца падаецца халоднай і жорсткай. А што, калі я скажу, што ёсць пазітыўныя, прыемныя спосабы дысцыплінавання? Калі табе іх не хапала, дарагая дзяўчынка, ты трапіла ў правільную кампанію. Разбярэм разам. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Што для цябе азначае слова «дысцыпліна»? Мы не пакідаем маленькіх дзяцей без нагляду, бо яны могуць трапіць у бяду. Ім патрэбна, каб хтосьці казаў ім, чаго рабіць не трэба, а што выконваць карысна. Гэта і ёсць дысцыпліна. Вучыць дзяцей сямейным каштоўнасцям. Дысцыпліна. Адрозніваць дабро ад зла. Дысцыпліна. Паважаць правы іншых. Дысцыпліна. Як сябе правільна паводзіць. Дысцыпліна. Ведаць, што такое дрэнныя паводзіны і не рабіць так. Дысцыпліна. Дарагая дзяўчынка, калі табе цяжка дысцыплінаваць сваіх дзяцей, дазволь мне запэўніць цябе, ты дакладна не адна такая. Мая сталая знаёмая Валянціна, у якой ужо 3 дарослых дзяцей, падзялілася сваім незвычайным досведам. Яна папрасіла сваіх дзяцей, якія ўжо выраслі, ацаніць поспехі і няўдачы іх бацькоў. Папрасіла распавесці, што яны найбольш запомнілі пра сваё дзяцінства. І першае, што дзеці ўзгадалі, гэта моманты, калі іх каралі. Тыя эмацыйныя перажыванні засталіся ў іх памяці. Нам бы, канешне, гэтага не хацелася. Але Валянціна сказала, што такое адбывалася, калі дзеці былі непаслухмянымі або пакрыўдзілі кагосьці, праявілі непавагу. Акрамя гэтага, дарослыя дзеці добра памятаюць і сямейныя моманты, якія яны праводзілі разам, калі ім было весела. Паспрабуйце і вы пагаварыць са сваімі дзецьмі, нават калі яны яшчэ недастаткова дарослыя, пра іх меншы ўзрост, што яны прыгадваюць. Думаю, вам самім будзе цікава і можна прааналізаваць, ці правільным накірункам вы ідзяце, як бацькі. Дзеці запамінаюць падзеі, якія найбольш узрушалі іх эмацыйна, як адмоўныя, так і станоўчыя. Паглядзіце, чаго больш і ці ёсць увогуле ў іх памяці добрыя ўспаміны. Кожнае дзіця нараджаецца непаўторнай асобай. І бацькі павінны выкарыстоўваць свае навыкі, каб фармаваць маленькага чалавека, развіваць яго разуменне свету. Дысцыпліна патрэбна не толькі, каб выпраўляць памылкі дзіцяці, але і каб навучыць яго. Першапачаткова паказаць, што рабіць правільна. Дысцыпліна патрэбна не толькі бацькам, каб выжываць побач з гэтымі маленькімі істотамі, але і самім дзецям. Яна дае ім пачуццё бяспекі. І важна, каб мы, дарослыя, падавалі гэту дысцыпліну ў любові. Характар дзіцяці пачынае фармавацца ў раннія гады, таму мы павінны пачынаць рана. Калі прапусцім гэты час, у дзяцей могуць развівацца праблемы з паводзінамі, і яны будуць расці разам з дзіцём. У падлеткавым узросце можа быць ужо позна дапамагчы ім. Дык як мы можам навучыць сваіх дзяцей дысцыпліне? Па-першае, з дапамогай слоў.
Мы заўсёды павінны знаходзіць час, каб размаўляць з дзецьмі, перадаць ім добрыя каштоўнасці. Мамы і таты звычайна вельмі занятыя. Дазвольце мне спытаць, як часта вы размаўляеце са сваімі дзецьмі? Не ўшчуваеце, не чытаеце натацыі, не выказваеце свае патрабаванні, не раздаеце заданні, а проста слухаеце іх і размаўляеце пра рэчы важныя для вас і для іх. Ці дасяжныя вы для іх? Калі вы будзеце знаходзіць час на размовы па душах, пакуль яны маленькія, яны, хутчэй за ўсё, знойдуць час, каб пагаварыць з вамі, калі стануць старэйшымі. Мы можам паказаць сваім прыкладам, што размаўляць паміж сабой, абмяркоўваць свае думкі і пачуцці важна. Дзеці, асабліва калі яны маленькія, вучацца, пераймаючы сваіх бацькоў. Але памятайце, што яны будуць пераймаць не толькі добрыя, але і дрэнныя рэчы. Важна, каб бацькі дапамагалі дзецям засвойваць урокі, назіраючы за жыццём. Напрыклад, калі вы бачыце аўтамабільную аварыю, можаце пагаварыць з дзецьмі пра выкананне законаў і правілаў. Патлумачце, што правілы звычайна прызначаны для парадку, для іх абароны. Абмяркуйце, якія правілы ёсць у вас дома. Магчыма, яны самі здолеюць іх назваць. Такім чынам, першы пазітыўны спосаб дысцыплінавання – размовы. Не пасля таго, як нешта пайшло не так, а да гэтага. Размовы заўсёды. Другі спосаб навучыць дзяцей – дазволіць ім дапамагаць нам. Звычайна людзі вучацца лепш за ўсё не тады, калі ім кажуць, што рабіць, не тады, калі яны назіраюць за іншымі, а тады, калі самі выконваюць заданне пад кіраўніцтвам інструктара. Вы можаце навучыць сваіх дзяцей працаваць, прыцягваючы іх да сумесных заняткаў. Напрыклад, з хатнімі справамі, рамонтам, дапамогай з малодшымі дзецьмі. Так, я ведаю, што прасцей часам самой зрабіць, чым даручыць гэта дзіцю. Нядаўна мы разам з дачкой ляпілі сырнікі. Спачатку я ўзрадавалася, што яна хоча далучыцца. Але потым была незадаволеная, рассыпанай паўсюль мукой, забруджанай падлогай і доўгім працэсам. Сама б я справілася хутчэй і акуратней. Але гэта працэс, які вучыць і дысцыплінуе не толькі іх, але і нас. Трэці эфектыўны спосаб навучання – хваліць, калі яны добра паводзяцца і робяць правільныя рэчы. Мы прывыклі, што дысцыпліне вучаць пакаранне, але, паверце, кампліменты, пахвальба, узнагарода – гэта вельмі важны падмурак дысцыпліны. Чацвёрты спосаб вучыць дзяцей у пазітыўным ключы – гэта тлумачыць ім сувязь паміж прычынамі і наступствамі. Мэта дысцыпліны – навучыць дзіця самакантролю і прымальным спосабам паводзінаў. Яны дапамогуць жыць яму, і з сабой, і з іншымі. Дысцыпліна – гэта тое, што вы робіце для дзіцяці, а не праз дзіцяці. Мы хочам, каб яны даведаліся нешта пра свой выбар, а не толькі пра тое, што злуе маму ці тату. Яны павінны не проста завучваць, як мама сказала рабіць, але і разумець, чаму рабіць трэба менавіта так. Набытая мудрасць абароніць іх ад балючых наступстваў па меры таго, як яны будуць сталець. Вы заўважылі, што з узростам неразумны выбар мае ўсё горшыя і горшыя наступствы і часта баліць мацней. Калі мы дысцыплінуем сваіх дзяцей, то павінны быць цвёрдымі, але не злымі. Нам трэба як мага лепш растлумачыць прычыны. Мы ўсталёўваем межы, таму што бачым тое, чаго не бачаць яны. Мы накіроўваем іх, каб яны ішлі тым шляхам, якім павінны ісці. Быць жанчынай – дар Божы. Дысцыпліна – гэта не урок на гадзіну, гэта праца на поўны дзень. Ёй трэба вучыць увесь час, а не толькі тады, калі дзіця дрэнна сябе паводзіць. Мы людзі істоты звычкі, а звычкі фармуюцца, калі мы практыкуем штосьці зноў і зноў. Размовы з нашымі дзецьмі, добры прыклад і дазвол дапамагаць нам – гэта тое, што трэба практыкаваць пастаянна, на працягу ўсяго жыцця разам. Але гэта паўтарэнне не павінна ператварацца ў назойлівасць і лекцыі. Кароткага напаміну будзе дастаткова. Я ведаю, што няпроста заўсёды быць прыязнымі, цярплівымі, спагадлівымі. Дарагія дзяўчаткі, я зычу ўсім нам шмат цярплівасці. Калі ўзнікаюць цяжкасці, трэба нагадваць сабе, што мы не супраць нашага дзіцяці, а супраць яго паводзінаў, канкрэтных паводзінаў. Мы павінны даць яму зразумець, што любім яго. І гэта адзіная сапраўдная матывацыя для дысцыпліны. Таму атрымлівайце асалоду ад сваёй сям'і. Праводзьце шчаслівы час разам. Калі вы будзеце радавацца з імі, яны будуць радавацца з вамі.
Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. І давайте паўторым ключавыя спосабы пазітыўнага дысцыплінавання. Першае, размаўляць з нашымі дзецьмі і быць для іх добрым прыкладам. Другое, дазволіць дапамагаць нам. Трэцяе, хваліць. Чацвёртае, тлумачыць, чаму мы патрабуем менавіта такіх паводзінаў і што гэта дае ім. І ўсе гэтыя метады трэба пастаянна практыкаваць, пакуль мы жывем разам. Ну і галоўная аснова дысцыпліны – любіць сваіх дзяцей. Спадзяюся, вы атрымалі добры напамін або адкрылі нешта новае для сябе. І пасля музычнай паўзы мы абмяркуем з вамі біблійную гісторыю пра тату і сына. Все мы дети твои, твои. Любим, тата, тебе. Поклоняемся славе, пусть несла спеваем. Ты, Господь наш. Наше сердце твое. Наши спевы тебе. Поклоняемся славе, пусть несла спеваем. Ты, Господь наш. Поклоняемся славе, пусть несла спеваем. Ты, Господь наш. Наше сердце твое. Наши спевы тебе. Поклоняемся славе, пусть несла спеваем. Ты, Господь наш. Каждый день я буду молиться. Мое сердце завжди веселиться. У кожні дні тебе я прославлю. Ти, Господь наш. Каждый день я буду молиться. Мое сердце завжди веселиться. У кожні дні тебе я прославлю. Ти, Господь Каждый день я буду молиться, мое сердце завжди веселиться. У кожні дні тебе я прославлю, ти, Господь наш. Каждый день я буду молиться, мое сердце завжди веселиться. У кожні дні тебе я прославлю, ти, Господь наш. Каждый день я буду молиться, мое сердце завжди веселиться. У кожні дні тебе я прославлю, ти, Господь наш. Ти, Господь наш. Ти, Господь наш. Ти, Господь наш. Я буду молиться, У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Сёння ў нас гісторыя з Бібліі пра бацьку, які вельмі доўга чакаў сваё дзіця і вельмі любіў, калі яно нарэшце нарадзілася. Але аднойчы ў іх жыцці здарылася незвычайная падзея, якая моцна кранае сэрца і не пакідае слухачоў раўнадушнымі. Гэта не гісторыя пра дысцыпліну, а гісторыя
пра веру бацькі, якая была выпрабаваная Богам, і пра сына, які шмат чаму навучыўся на прыкладзе бацькі. Тата з сынам выправіліся з дому разам з 2 слугамі. Яны падарожнічалі 3 дні, а потым тата сказаў слугам: «Застаньцеся тут, за слом, а мы з сынам пойдзем на тую гару пакланіцца і вернемся да вас». Яны рушылі ў бок гары з вязанкай дроваў. Сын нёс яе на плячах, а тата нёс гаршчок з гарачым вуголлем і нож. Напэўна, для сына гэта былі цікавыя прыгоды. Ён раней не быў так далёка ад маці, а цяпер, як дарослы, ідзе разам з татам, дапамагае яму. Магчыма, ён адчуваў сябе вельмі асаблівым у той момант і быў у захапленні ад вандроўкі. Але пачуцці бацькі былі зусім іншымі. Сын не ведаў, што за 3 ночы да гэтага Бог сказаў яму: «Вазьмі Ісаака, адзінага сына твайго, якога ты вельмі любіш, ідзі ў зямлю Морыя. Я пакажу табе гару, дзе ты павінен прынесці яго ў ахвяру цэласпалення». Калі б я была на месцы Абрагама, я б, напэўна, закрычала да Бога: «Што ты такое кажаш? Колькі гадоў я чакала, пакуль ты дасі мне гэтага сына. Ты абяцаў, што ад яго будзе мноства нашчадкаў, а цяпер ты просіш мяне прынесці яго ў ахвяру? Як ты мог загадаць мне такое?» Сапраўды, за шмат гадоў да гэтага Бог даў Абрагаму 3 абяцанні. Бог паабяцаў яму новае добрае месца, папрасіў Абрагама пакінуць камфорт сваёй краіны, сваіх сваякоў і ісці ў зямлю, якую Бог пакажа яму, фактычна ў невядомасць. Яшчэ Бог паабяцаў: «Я дабраслаўлю цябе і зраблю з тваіх нашчадкаў вялікі народ». І 3 абяцанне пра тое, што Абрагам будзе не толькі дабраславёны сам, але і стане дабраславеннем для іншых. «І я дабраслаўлю тых, якія дабраслаўляюць цябе, а тых, якія будуць праклінаць цябе, я пракляну, і будуць дабраслаўлёныя ў табе усе плямёны зямлі». Тады нашаму герою было 75 гадоў, і яго імя было пакуль што Абрам. Прайшло больш за 20 гадоў. Бог неаднаразова паўтараў гэтыя абяцанні, але ў Абрама ўсё яшчэ не было дзяцей ад яго жонкі Сары. І вось калі яму было 99, Бог зноў звярнуўся да яго і сказаў: «Я Бог усемагутны. Калі ты будзеш слухацца мяне і заўсёды рабіць правільна, я выканаю сваё абяцанне і дам табе больш нашчадкаў, чым можна палічыць». Абрам мог сказаць: «Я ўжо чуў усё гэта раней, нічога не змянілася». Але ён быў чалавекам веры. Ён моўчкі схіліў твар да зямлі і працягваў слухаць. А Бог сказаў: «Ты будзеш бацькам мноства народаў. Вось чаму цяпер я змяняю тваё імя Абрам на Абрагам». Гэта азначае «бацька многіх». Імя Абрагамавай жонкі Бог таксама перамяніў з Сарай на Сара, бо яна стане маці народаў. Абрагам усміхнуўся ў сваіх думках, кажучы пра сябе: «Мне амаль 100 гадоў, як я магу стаць бацькам, а Сары ўжо 90, як яна можа нарадзіць?» Але Бог верны. Калі Абрагаму было 100 гадоў, у іх нарадзіўся сын. Яны назвалі яго Ісаак, што азначае смех. Як бачым, пачуццё гумару ў іх было, і сапраўды радасны смех стаяў у доме. Гэта быў цудоўны час для Сары і Абрагама. Яны так доўга чакалі гэтага. А цяпер вернемся да пачатку гэтай гісторыі. Абрагам з Ісаакам ідуць на гару, каб прынесці ахвяру. Абрагаму ўжо не да смеху. Магчыма, ён думае, пасля столькіх гадоў бяздзетнага чакання і пасля таго, як Бог даў нам гэтага абяцанага сына, чаму ён забірае яго? А далей адбыўся дыялог, ад якога сэрца Абрагама, напэўна, аблівалася крывёю. Ісаак неаднаразова бачыў, як бацька прыносіць ахвяры Богу, і ён запытаў: «Тата, у нас ёсць вуголле і дровы, а дзе ж ягня для ахвяры?» Я не ўяўляю, чаго каштаваў гэты адказ Абрагаму, але ён сапраўды давяраў Богу. «Сыне мой, Бог угледзіць сабе ягня». І яны працягвалі ісці, кожны са сваімі думкамі.
Далей я працытую 22 раздзел з кнігі быцця. І прыйшлі на месца, пра якое казаў яму Бог, і збудаваў там Абрагам ахвярнік, і разлажыў дровы, і звязаў Ісаака, сына свайго, і палажыў яго на ахвярнік зверху на дровы. І выцягнуў Абрагам руку сваю, і ўзяў вялікі нож, каб закалоць сына свайго. І паклікаў яго анёл Господа з неба. «Абрагаме, Абрагаме!» Той сказаў: «Вось я!» І сказаў Господ: «Не выцягвай рукі сваёй на хлопца і не рабі яму нічога, бо цяпер я ведаю, што ты баішся Бога і не пашкадаваў дзеля мяне сына твайго, адзінага твайго». І ўзняў Абрагам вочы свае і ўбачыў барана, які заблытаўся рагамі ў хмызах. І пайшоў Абрагам і ўзяў барана і прынёс яго ў ахвяру замест сына свайго. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць, не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Магчыма, гэта быў найгоршы і найшчаслівейшы адначасова дзень для Абрагама. Складана ўявіць сабе, што перажыў Ісаак. Той дзень ён ніколі ўжо не забудзе, і для яго гэта напамін пра веру бацькі. Я чула розныя водгукі пра гэту гісторыю. Некаторыя кажуць, што Бог занадта жорстка абышоўся з той сям'ёй, што такое выпрабаванне гэта ўжо звыш выпрабавання. Але Бог сам зрабіў тое, што не даў зрабіць Абрагаму. Безумоўна, Богу было шкада і Ісаака, і Абрагама, і ўявіце сабе, як шкада яму было свайго сына, які вісеў на крыжы і паміраў у цяжкіх пакутах. Ён ахвяраваў яго замест Ісаака, замест мяне, замест цябе, дарагая дзяўчынка. Каб праз гэтую любоў, выяўленую на Галгофе, аддаўшы самае дарагое, ён мог ачысціць нас ад нашых грахоў. Ісус ёсць тое Божае ягня, якое, як казаў Абрагам, Господ сабе угледзеў. Давайце ж цяпер разам прыйдзем перад аблічча Божае з падзякай і патрэбамі. Дарагі Господ, дзякуй, што дзеля мяне ты не пашкадаваў сына твайго адзінароднага, хоць табе было балюча, як Абрагаму было невыносна прыносіць у ахвяру Ісаака, але ён быў гатовы зрабіць гэта дзеля любові да цябе. Так і ты зрабіў гэта, з'яўляючы любоў да нас. Ты ведаеш кожную з нас, ведаеш, чаму мы радуемся і з чым змагаемся. Ты ведаеш, што мы рабілі няправільныя рэчы і заслугоўваем пакарання. Але замест нас ты ўсклаў сваё пакаранне на Ісуса. Дзякуй, што мы можам быць апраўданыя перад табой, таму што сын твой забраў нашы грахі. І мы самі сталі тваімі дзецьмі у гэтым жыцці і пасля нашай смерці, калі далучымся да цябе на нябёсах. Божа, дзякуй. Господ, я прашу цябе за новае пакаленне нашых дзяцей. Вядзі іх, дапамажы быць паслухмянымі сваім бацькам, настаўнікам і найперш табе, Божа. Дапамажы прымаць дысцыпліну і трымацца яе. Дай ім бачыць у гэтым не абмежаванне, а карысць для іх. Прыбяры ўсякі дух бунту. Дапамажы падлеткам прайсці гэты няпросты перыяд у тваёй ласцы. Дапамажы нам быць добрымі і мудрымі бацькамі. Дай, Божа, з'яўляць дзецям твой вобраз, паказаць цярплівасць, любоў. Навучы нас сумяшчаць строгасць і ласку. Дапамажы нам самім быць дысцыплінаванымі, каб дзеці вучыліся на нашым прыкладзе. Няхай, Божа, твой мір і любоў пануюць у нашых сем'ях і ўсім застануцца добрыя ўспаміны. Няхай кожны з нашых дзяцей не будзе згублены для валадарства твайго. Праслаўся ў іх жыцці вялікі Бог, Айцец, Сын і Дух Святы. Амен. Зернем упала ў глебу, хлеба, душа прагне хлеба, просіць дажджу і святла замест лютай сушы. Вераю схілі калені ў цішыні, вераю да Бога вочы ўзнімі.
вядзі праз мора, як Майсей, вераю, прасі, як той, хто леваруч вісел, вераю, чакай, дзіця, як Авраам, здзейсніцца слова ў жыцці тваім, вераю, вераю, вядзі праз мора, як Майсей, вераю, прасі, як той, хто леваруч вісел, вераю, чакай, дзіця, як Авраам, здзейсніцца слова ў жыцці тваім, вераю, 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 схілі калені ў цішыні, вераю, да Бога вошы ўзнімі, вераю, разгледзь дарогу, дзе твой Бог хоча весці за сабой цябе, вераю. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, сёння мы гаварылі пра дысцыпліну, якая немагчымая без любові. Мы не муштруем, не трэніруем сваіх дзяцей, мы любім іх і часам праяўляем любоў у абмежаваннях і строгасці. А самае галоўнае іх навучанне ад нас – гэта прыклад. Біблія кажа, што мы павінны дзяліцца Божымі запаведзямі са сваімі дзецьмі. У кнізе Другазаконня 6:7 сказана: «Паўтарай іх дзецям тваім, гавары іх, седзячы ў доме тваім, ідучы па дарозе, калі засынаеш і калі прачынаешся, напішы іх на дзвярах дома твайго і на брамах тваіх». А для гэтага нам самім трэба ведаць Божыя запаведзі, не толькі ведаць, але і імкнуцца выконваць. Імкнуцца да Божага святла, да яго прысутнасці, да яго голасу. Трэба прыбіраць са свайго жыцця ўсё, што стаіць на гэтым шляху. Пазнаем сябе ў вершы Ніны Мацяш «Галінка Плюшчу». Гляджу на Галінку Плюшчу пакаёвага, упарта імкнецца яна з кута цёмнага да праёму ваконнага. Лістком за лістком сягае наўпрост да святла, і няма на шляху да яго ніякай перашкоды. Толькі ж раптам, бо нейкая сіла Галінку спыняе і нават у бок процілеглы заварочвае. Як прыкметна мізэрнее лісце яе ў такім адхіленні, у шуканні ранейшага сонца свайго, падаванага ёй, у час побыту ў іншым пакоі. Але на шляхах у былое няма поступу ўперад, і выпростваецца сцябліна, і разгортвае новае сакавітае лісце у руху да сутнага. Гляджу на Галінку Плюшчу пакаёвага, бачу самую сябе. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, дзякуй за кампанію. Я, Тацяна Немчанінава, моцна абдымаю кожную, чакаю вас на віртуальную гарбату ў тэлеграм-канале «Жанчыны надзеі». Калі вам хочацца падзяліцца чымсьці асабістым ці задаць пытанне, пішыце, калі ласка, мне на e-mail womenofhopebel у одно слово @gmail.com або па адрасе Транссусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224 020, горад Брэст 20. Я заўсёды радая вам, мае цудоўныя жанчыны надзеі. Веру чуеш майго сэрца спеў, калі імкнуся да цябе увысь, я так моцна, Ісус мой, цябе кахаю.